Магілёўскага Дняпра. Склад футбольнага клуба Гомель. І зараз яшчэ раз у барысаўскім батэ. А футбалісты Дняпра вось тут у Магілёве з лікам 0-3 на вялікі жаль для магілёўскай публікі саступілі мінскаму Дынама. Калі казаць пра самых актыўных і самых, в прынцыпе, выніковых футбалістаў на сённяшні момант, пра гэта я скажу пазней, бо Невалда ўваходзіць у штрафную пляцоўку з мячом, робіцца прастрэл і там выратоўвае сваю каманду Ігор Даўгяла. Ну вось так, такую гульню заўжды будзе выратоўваць сваю каманду Ігор Даўгяла, і гэта ён зрабіў у гэтым моманце. Яшчэ адзін углавы удар па воротах, і лік робіцца 1-0. Александр Карніцкі, там ніхто не апікаваў яго, і, в прынцыпе, Зміцер Айдаў ляціць мяч у варатарскую пляцоўку, і там зноў сейв мы бачым у выкананні Даўгялы. Літовец вельмі памыляецца, і гэта можа быць вельмі балюша для Дняпра. Невалда робіць перадачу на Карніцкага, і лік робіцца 2-0. Ну вось так гуляць абаронцу просто. Шумак на Геўліча. Яшчэ адзін можа атрымацца контрвыпад. Карніцкі робіць перадачу на ход на Невалда, ну там Даўгяла выйшаў з варот, гульня спяшаецца брамнік дняпроўцаў. Шрамченка змагаўся з Траяковым і барацьбу, на жаль, прайграў. На жаль, для магілёўцаў. Ну а тут адзін сам-насам з Даўгялам выходзіць. Евген Барсукоў, казалі мы, што прызначаўся ён, і вось не прайшло. Распачаўся ўжо другі тайм яго апанента, і калі-нікалі яго атрымліваецца гэта рабіць удала. А зараз Шрамченка падкарауліў ён у гэтым моманце уважлівы. Ну і яшчэ адзін перахоп мяча і контрвыпад гамельчан. І Патарэчына. Толькі Патарэчына выратовая, хаця, канешне, тут больш было не фіксуе Віталій Севастьянік. Перадача на Невалда. Невалда выходзіць амаль што сам-насам з Даўгялам, і 0-4. Просто рассыпалася абарона Гомеля. Мілеўскі. Перадача на Невалда. І не дазваляе пяты раз засмуціць сябе. Ну вось зараз, можа быць, зараз атрымаецца. Там адкрываецца Мурат Хотаў. Антон ідзе супраць дваіх. І Малайчына ўсё ж такі здолеў згуляць трапна, які Малайчына Шрамченка, і проста не трапляе ў створ варотаў Мурат Хотаў. Ну вось, лічваючы тое, колькі момантаў стварыў Дняпро. Яшчэ раз перамогай Гомель, і да новых сустрэч на магілёўскім стадыёне «Спартак».